Евангелле паводле Мацвея. Калі Езус гаварыў з вучнямі, падышоў да яго адзін кіраўнік і, пакланіўшыся яму, сказаў: « Дачка мая толькі што памерла, але прыйдзі, ускладзі на яе руку сваю, і яна будзе жыць. Тады Езус падняўся і разам са сваімі вучнямі пайшоў за ім. І вось жанчына, якая 12 гадоў цярпела на крывацёк, падышла ззаду і дакранулася да краю ягонага плашча, бо казала сабе: калі толькі дакрануся да ягонага плашча, выздаравею. А Езус павярнуўся і, убачыўшы яе, сказаў: « Будь адважнай, дачка, вера твая уратавала цябе. З таго часу жанчына выздаравела. Калі Езус увайшоў у дом кіраўніка, ён убачыў жалейнікаў і ўзрушаны натоўп. І сказаў: « Выйдзіце, бо дзяўчынка не памерла, а спіць. І насміхаліся з яго. А калі натоўп вывелі, ён увайшоў, узяў дзяўчынку за руку, і яна устала. Тады разышлася пра гэта пагалоска па ўсёй гэтай зямлі.